Добрый вечер, сябры! А вы так умеете? Я, например, только вучуся. Салют усім! Привітання, Нестор! Добрый вечер, Топочка. Ух ты! А ты мяне вось так навучиш? Конечно, навучу, Топа, только я сам еще не умею. Але ж паспрабуй так само, як і я. Ой. Трымай один шарик. А може одразу два? Не, спочатку треба тільки один. Ну, добре. Алі, ап! Ой, Так. ой. Ой, Тримай я ще раз. Алі, ап! Так, Ай, мальчик. ай, ой, Ну, ай. Топа, ну, тримай. Нестор, ты умненький, неправильные шары. Не, Топочка, у мяне ўсё правильное. Жонглирование справа няпростае. Ёй трэба вучыцца не один день. Ай, нет, тады гэта не для топы. Няма ў мяне часу на доўгае навучанне. Почекай, Топочка, а ты не будешь удзельнічаць у прадстаўленні? Як не буду? Каб топа не удзельнічаў у чымсьці, а? Слухай, дык давай с тобой придумаем, з якім номером ты будешь выступать у цирковым шоу. Ой, а кім можна ў цирку быць? Ну, например, фокусником, клоуном, эквилибристом. Почекай. Я хочу... А я нават не ведаю, што мне выбраць. Усім салют! Салют, а салют. Я ўсё ведаю! Я хочу быть эквилибристом-фокусником! Але, ап! Ого, Тёма, який ти знаходливий. Я думаю, у тебе може атрымацца цудоўны нумар. Ну, так несумленна. Чому усе самыя цікавыя нумары сабе захапіў? А мне што засталося? Нестор, подкажи. Так, Топа. Ага. Топа, ты можешь, например, паспрабаваць сябе у верховой язде. Ой, гэта мне падыходзіць. Так, займайце свае месцы. Топа пакажа самыя складаныя трукі верхам на коні. О, просим. Просим! Іо! О, молодец. Вельми добро атрымліваецца. Тише. Ой! Топочка, ты не побился, не? Ось гэта нумар, лятаючы коннік Топа і убягаючы Ігого. Топа, усё ў парадку, ты далей скакаць можаш? Парадку. Але ж я ўжо перадумаў коннікам быць. Я хочу быць, як яго, кваквалібрыстам. Кім? Тым жа, што і ты. Квалібрыстам. Та у цябе нічога не атрымаецца. Хто гэта бачыў, каб мядзведзі пад куполам па канаце хадзілі? Ой, а хіба ты умееш? Я умею, але спачатку вам суперфокус покажу. Глядзіце і вучыцеся. Оркестр, музыку! Уважаемая публика, коляска, заплющивайте вочи. Ой, я нават адвярнуся. Нестор, не подглядывай. И вы, сябры, коли ласка, не подглядывайте. Так, не открывайте вочи, я рыхтуюся. Добра, мы чакаем. Не подглядывай. Так, теперь можете открывать. Что вы бачите? Пакуль нічога. Звычайная хустачка. А зараз я скажу чароўныя словы. Крыбля, крабля, пумс. Нестор, глядзі, што пад хустачкай схавана. Так. Так тут нічога няма. Як? Почекайте, Як? поглядите, може, що під стол звалилося. Ой, пад Ні. столом таксама няма. Так а што павінна было быць? Цукерка вялікая, ці кветка, ці цацка. Почекай. Ти сам не ведаєш, що повинно було під хусточкою з'явитися? Ну, вядома, не ведаю. Я спадзяваўся на чароўныя словы. Як гэта? Я словы чароўныя сказаў, і яны павінны былі спрацаваць. Хіба не так фокуснікі робяць? Не так, Тёмочка. Любы фокус патрабуе вялікай падрыхтоўкі, а некаторыя з іх спачатку запісваюцца складанымі матэматычнымі формуламі. Формуламі? Формуламі? Ой, мне расхацелася фокуснікам быць, бо вельмі складаная падрыхтоўка патрэбна. Тады давай
в аквалибристику поспробуем, а? Нестор! Натягни канат, а мы с Тёмом поспробуем ісці па ім. О, не-не-не, думаю, што з гэтым трукам мы яшчэ пачакаем. Вы маленькія. О, а пачніце трэніроўкі са звычайнай гімнастыкі. Ой, зноў доўга чакаць, пакуль што-небудзь атрымаецца. А так не цікава. Ну, тады, можа, са мной жангліраваць будзеце? Не, лепш за цябе, Нестор, з гэтым ніхто не справіцца. Ну, прыдумай, як мы яшчэ выступіць Я можам. зразумеў! Вы будзеце дрэсіроўшчыкамі. Як вам такая прапанова? А што? Мне падабаецца. Толькі ўгавор, мы будзем дрэсіраваць якога-небудзь вялікага звера. Каб усім страшна было. Пачакайце, вы самі прасілі. Спужаліся. Не, Нестор, здымі, калі ласка, гэтую маску, табе больш усмешка падыходзіць. Ой, да дрэсіроўшчыкаў мы пакуль не дараслі. Усяго Ага, баімся. баімся. Слухайце, а можа вы узгадаеце самыя вясёлыя жарты і з імі будзеце выступаць? А што, з нас могуць атрымацца самыя весёлыя клоуны? Калі падрыхтавацца як след, мы ж з табой такія смяшлівыя. Ну, вось і добра. А зараз я прапаную крыху адпачыць і паглядзець мульцік. Глядзі. Эх. Ну што пачнем? Давай. Трам-пам-пара-бара-бара-бара, трам-пам-пара-бара-бара. Нестор, Так. придумалі весёлы нумар. Толькі для яго нам сёе-тое зрабіць неабходна. Мы табе раскажам, а ты змайструеш. Згодны? Дапаможаш нам, калі ласка. Дапамагу, толькі не сёння, таму што зараз час позні, трэба класціся спаць. Дамовіліся. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І ложачкі. Так. Трам-пам-пара-бара-бара. Добрай ночы, сябры, і цікавых прыгод у снах. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.